раўніцтва гоммельскага былваканкама накіравала віншаванне спартсменам рэгіёна якія дасягнулі высокіх вынікаў на рэспубліканскіх і міжнародных спаборніцтвах Яўгент ціханцоў выхаванец з дюшар прафсаюзна арганізацыягоомсельмаша атрымаў золата чэмпіянату Еўропы у віншаванні адзначаецца няяхай гэтая перамога не будзе апошняй кожнае тваё старанне абавязкова прыводзіць сябе да прызавых месцаў і заслужаных узнагарод жадаем табе заваявання новых вяршынь стойкасці працавітасці ага моцнага здароўя. Асобныя словы падзякі накіраваны трэнерам, якія пацвердзілі сваё высокае прафесійнае майстэрства і ўмене рыхтаваць сапраўдных пераможцаў. Кіраўніцтва рэгіёна адзначыла і дасягненне нашых валейбалістаў. Каанда нергіі абласнога клуба па гульнявых відах спорту. стала ўладальніцай бронзавых узнагарод чэмпіянату Беларусі па ваейболлі. Мы гаарымся вашай камандай, спадзяемся, што з вашым поспехам адродзяцца лепшыя волейбольныя традыцыі нашай вобласці, адзначыў выконваючы абавязкі старшыня баканкама Яеннад Салавей. Веншаванне накіраваны ўсяму трэнерскаму саставу і асабіста Дмітрыю ліхараду, які паверыў у нашу каманду і прывёў яе да бронзавага пастамента. Галоўнае пажаданне настойліва заваёўваць ваейбольныя вяршыні. Валейбол павінен стаць візітнай карткай нашай любіай гомельшчыны.